Привітання знову. Вітаємо на каналі Гарбата Санхедай. Ми з Ірой вирішили записати другую частку розмови, тому що ми ведали, що у нас вельми шмат ідей, що 20 хвилин не хопить. Ми навіть не розказували ні про кубочки, ні про що. Ось гэты кубачок, до речі, подарила мені Іра, але ми набули його у Малазі. Гэта у хаце, дзе нарадзіўся Пабло Пікасо. Ось, гэта, вядома, яго птушачка, тут нават падпісана, бачыце, Пікасо. Вось, а у Іры кубачак, які я придбала у Гранадзе. Гэта тыповыя такія арабска-андалусійскія матывы, як бачыце. Якія мне вельмі падабаюцца, я вельмі люблю Іспанію, і вось гэтыя кафельныя матывы араба-іспанскія. А вось, мені просто справді вельмі падабаюцца, тому я вдячна Гарбаце за прикольныя. А калі, да рэчы, вы звярталі увагу, можа быць, на завушніцы у Іры, яны заўсёды вельмі прыгожыя, таму што ў яе вялікая калекцыя. Але гэта новыя, так? Так, гэта новыя, і гэтыя завушніцы мы придбалі таксама у доме музею нараджэння Пікасо, там, дзе кубачак для ангелы. А чаму? Ну, як мы казалі ў мінулым відэо, я люблю і шмат падарожнічаю, і рэч, які збіраю, якая у якімсьці сэнсе замяняе мне магніцікі ці шмат што яшчэ, гэта завушніца. І кожная моя завушніца звязана з нейкай гісторыяй, не абавязкова падарожніцкай. Там ёсць падарункі, там ёсць завушніцы, зробленыя рукамі ад вельмі цікавых майстроў. Ну і вялікая шмат частка ўсё ж такі з падарожжаў, яны для мяне як такая коробочка, у якую я могу запакаваць падзеі, эмоцыі з нейкага дня. І калі я хочу гэты дзень вярнуць, я выконаю зноў завушніцы і вяртаюся ў гэты дзень. Вось пра гэты цудоўны выканд у Маладзе мне будуць нагадваць гэтыя цудоўныя завушніцы з музея Пікасо, які тут нарадзіўся. Да рэчы, яны трошачкі аддалена нагадваюць бела-чырвона-белае. Экстрэмніцкі сцяг. Вось, таму так усё звязалася ў гэтых завушнічках цудоўных. Так, яны ідэалагічна правільныя, яшчэ звязаныя з Пікасо, з Малагай. З ангелай. Ну, са мной. Ёсць такое. Цяпер мы хацелі перайсці, калі папярэдняе відэа было больш агульным. Ну, в сэнсе, што там, і пра жыццё Іры, пра беларускамоўнасць, і пра падарожжы, пра розныя такія ідэі. Цяпер у нас канкрэтыка, цяпер у нас такая тэма. Бо Іра прафесійна займаецца, як я люблю казаць, паперамі. Але гэта перакладаецца цяпер як вялікай дапамогай для беларусаў, так? Ну, можа, ты патлумачыш лепей. Так, я у мінулым відэо казала, што я не вярнулася ў Беларусь на доўгі час, як бы на пастаянна, і гэта маёй сапраўды прычынай. Гэта прычына прафесіі, якую я сябе знайшла. І для мяне ўжо не толькі прафесія, таксама маё жыццё, маё пакліканне, тое, чым я магу быць карысна гэтаму свету, мне здаецца. Не толькі беларусам, але асабліва беларусам зараз у такой сітуацыі. Я займаюся пытаннямі міграцыі. Я міграцыйны кансультант, і я дапамагаю замежнікамі легалізавацца ў Польшчы, у Еўропе, галоўным чынам у Польшчы. Так, каб тых, хто прыязджаюць, маглі уладкавацца на новым месцы і чуць сябе бяспечна. Ну, гэта вельмі важна, і цяпер шмат перад кім стаіць пытанне такое, так, эміграваць ці не, уцячы ці не уцячы. Як ты ставішся да вось такой дылемы, якая, шмат для каго яна вельмі складаная, яны ўзважваюць, так, прычыны, магчымыя наступствы і таго, і другога, таму што няма лёгкай дарогі, я думаю, для беларуса цяпер. Ну, калі ў беларусаў была добрая такая доля, заўжды цяжкая, але, як ты ставішся да гэтага пытання?
Па-першае, я думаю, што тут варта сказаць, што для мяне абсалютнай каштоўнасцю з'яўляецца свабода. Ва ўсіх яе праяўленнях, і для мяне важней быць свабоднай, няхай чужой, але свабоднай. І такое вось разуменне таксама для мяне супакоіла, калі я зразумела, што ўсё-такі мая міграцыя гэта не пытанне часовае, а больш доўгатэрміновае, прычым я не прывязваюся да нейкага дакладнага месца. Таму варта для кожнага чалавека, які задумваецца пра ад'езд, у першую чаргу для сябе вырашыць, што для яго важней, быць сваім ці быць свабодным. Міграцыя гэта вельмі складана, у першую чаргу з псіхалагічнага пункту гледжання, бо псіхолагі кажуць, вось як узровень стрэсу падзяляецца на пэўныя катэгорыі. Вось узровень стрэсу, які чалавек перажывае ў сувязі з міграцыяй, параўнальны толькі з тым, які чалавек перажывае ў сувязі са стратай сужонка. Нават з пункту гледжання псіхалагічнага прасцей перажыць страту бацькоў, дзяцей, страту працы, жылля, ўсяго гэтага, чым перажыць міграцыю. Міграцыя разбівае ўсё і абнуляе чалавека, і ён павінен пачаць будаваць сваё жыццё літаральна з нуля ў новым месцы. Нават калі вы мігруеце з сям'ёй, ўсё роўна вы пачынаеце з нуля. І я разумею, што далёка не кожны на гэта здольны, далёка не для кожнага гэта лёгка. Дакладней, гэта цяжка для кожнага, але не кожны на гэта адважыцца. І пры пытанні, ці пераязджаць, ці не, варта усведамляць гэту магчымасць. Але таксама ў сённяшняй беларускай сітуацыі мы разумеем добра, што пытанне з'ехаць і застацца гэта таксама пытанне свабоды. І свабода для мяне абсалютная каштоўнасць, таму я лічу, што важна быць свабодным, у першую чаргу, таксама фізычна, няхай не чужыне, але свабодным. Ну так, бо адна справа гэта калі нам хочацца проста лепей зарабляць, так, або цікавейшую працу атрымаць, нешта такое, або нават калі некамфортна. Таму што цяпер для кожнага небяспечна знаходзіцца ў Беларусі, няважна, ці ёсць нейкая справа супраць яго, ці няма. А іншая справа, калі мы ведаем, што супраць нас могуць пачаць крымінальную справу адразу. Так, гэта ўжо іншы ўзровень абсалютна небяспекі. Гэта ўжо гэта не пытанне быць сваім, так, ці быць чужым. Гэта пытанне або эміграцыя, або турма, і мы не ведаем наколькі. Мы не будзем так абмяркоўваць цяпер ні прагнозаў, так, ні нічога. Не, мы вернемся, нават калі пытанне стаіць, ці гэта турма, ці гэта міграцыя, тут абсалютна ніхто, нават бліжэйшыя родзічы не могуць выбраць за чалавека, бо шмат для каго міграцыя будзе горш, чым турма. Ну так. Але калі вярнуцца да моманта, калі проста моцна некамфортна, няма магчымасці працаваць, мець цікавую працу, гэта таксама пытанне свабоды. І для мяне я лічу, што чалавек, які мае быць свабодным, мае не проста права, але патрэбу і абавязак будаваць жыццё вакол сябе комфортным. Толькі тады ён можа быць карысны супольнасці, можа быць карысным людзям навокал, можа быць карысным Беларусі, нават калі знаходзіцца за 1000 кіламетраў, вось якая нам дапамагае актыўна сваімі перакладамі, сваім працай, сваёй вершамі, сваёй дзейнасцю. Таму з'язджаць гэта не здраджваць. Вось, гэта галоўная ідэя, да якой мы хацелі прыйсці. Бо некаторыя думаюць, што сапраўды, калі яны з'едуць, яны, значыцца, не ведаю, гэта нібы здрада, гэта нібы расчараванне ўсёй грамадкасці, так, што іншыя ад яго чакалі нейкага, ці актыўнага змагання на месцы, або каб чалавек сеў у турму ідэйна, як той кажа. І гэта не абавязкова найлепшы варыянт для кожнага. Можа, для кагосьці так. Можа, для кагосьці гэта натуральны стан, або гэта натуральны выбар, хутчэй, так, не стан, а выбар, што я выберу, я застануся ў Беларусі, не гледзячы на тое, што я буду ў турме. Вось Маша Калеснікава, якая парвала пашпарт, гэта для яе свабодны выбар і натуральны выбар.
Яна выбрала, яна Ну, пачатку... цяжка сказаць, наколькі можа быць свабодны выбар чалавека, які знаходзіцца ў стане моцнага стрэсу. Ну, Але яна і так казала, што яна застанецца ў Беларусі любой цаной, і яна выбірала раней. Ну, потым гэтыя абставіны больш не абсалютна, стрэсам. але можна ў нейкім ступені сказаць, што прынамсі ў нейкай ступені яна выбрала для Так. сябе заставацца на радзіме, няхай і у вязніцы, але на радзіме. Але на І радзіме. гэта таксама выбар, які варты вялікай павагі. Вельмі. Таксама, Вельмі. як шмат людзей выбралі роўна адваротнае, быць свабоднымі, працаваць шмат актыўна на карысць беларусы, няхай за мяжой, але працаваць, а не мець магчымасці ўвогуле камунікаваць светам. І такі выбар, з майго пункту Ну, іншыя гледжання, члены таксама- прэзідыума, напрыклад, якія хто, з'ехалі. але нават простыя людзі, Ну, і проста людзі. якія зараз працуюць на розных такіх працах, на заводах, і кожную вольную капейчыну адпраўляюць на радзімную дапамогу. Гэта таксама шмат. Ну, гэта шмат, і дапамагаць можна шмат чым, так? Калі я запусціла гэтую кніжку, дарэчы, трэба будзе ўжо забрацца і адсылаць, пачаць першыя асобнікі. У Іры, дарэчы, ўжо ёсць падпісаная кніжка 13 сутак. Я прапаноўвала за кнігу, ну, не грашыма плаціць, а менавіта нейкім учынкам добрым. А гэта можа быць што заўгодна, гэта можа быць нейкая фінансавая дапамога, гэта можа быць забастоўка, гэта можа быць падтрымка, нават маральная падтрымка сем'ям палітвязняў, або лісты пісаць гэтым палітвязням. Гэта можа быць схадзіць на пратэст, калі гэта бяспечна, таму што я не хачу адпраўляць людзей на небяспеку, гэта для мяне непрымальна, так проста, з маральнага пункту гледжання, калі я так далёка. Вось, дапамагаць, значыцца, можна шмат чым. Не абавязкова кожнаму сесці ў турму, каб, ну, такім чынам ціснуць на рэжым. Ну, Мне здаецца, што зараз у турмах сядзіць на ну, некалькі тысячаў людзей зашмат, і задача наша, Ну, што за вызваліць. мяжой, што ў Беларусі людзей прыкласці максімальна намаганняў, каб вызваліць закладнікаў. ну, гэта дакладна. Я думаю, амаль кожны чалавек болей зробіць, калі свабодны, калі на волі, чым з турмы. Вельмі цяжка дзейнічаць з турмы, калі асабліва гэта не публічны чалавек, які спрыяе міжнародным скандалам, так? Ну, гэта можа быць яшчэ нейкі ўплыў. Ну, вось я акурат не вельмі веру ў Не міжнародныя ведаю. скандалы. Ну так, але ну, можна неяк так патлумачыць, а вось, ну, шэраговы беларусь, якога пасадзяць, і ніхто не заўважыць на аднаго палітвязня болей, на аднаго меней. Лепш, каб увогуле ніводнага не Ну, было. канешне. І было на аднаго пратэстоўца больш, на Так. аднаго пратэстоўца яшчэ больш. Але нават больш, чым проста пратэсты, кожны робіць на сваім месцы тое, Так, што то, можа, што як можа, можа, то, што наколькі можа. хоча, то, што камфортна, таму што, як мы бачым, ужо амаль год змагаемся, мы не можам, ну, гадамі займацца тым, ну, што нам некамфортна, што нам не пасуе. Мы займаемся, ну, я пішу вершы, я прысвячаю іх героям Беларусі, гэта адно. Ну, я перакладаю, таму што гэта адна з маіх працаў, скажам так, адзін з маіх кірункаў працы, гэта мне не складана асабліва. Я магу хадзіць на пратэсты часам, мне не вельмі камфортна, калі шмат людзей на вуліцы. Это таксама трэба мець на ўвазе. Я, можа быць, не буду хадзіць так шмат, як некаторыя, напрыклад, людзі з дыаспары іншыя, так? Дарэчы, я таксама не вельмі часта удзельнічаю у вулічных акцыях, Ну, тому што я лічу, што калі я за гэтыя паўгадзіны змогу правесці кансультацыю, напрыклад. разабрацца з дакументамі аднаму чалавеку, які пачуе сябе больш упэўнена, і ну, я лічу, што гэта больш практычнай карысці для агульнага пратэсту, чым я выйду і буду 1001. Я Ну, разумею, так, што ну, каб быць гэта 1001, 1000 папярэдніх павінна выйсці, але магчыма для іх гэта тое, што яны могуць зрабіць, Ну, а я магу, ну, мне здаецца, зрабіць, можа, трошачкі больш, чым проста выйсці і дапамагаць таксама сваёй прафесійнай дзейнасцю, чым, уласна кажучы, займаюся. Таму, калі беларусы, асабліва ў Польшы, патрабуюць дапамогі, ну, з тым, каб разабрацца, як легалізаваць сваё побыт,
Можете Ну, нас написать. много, і хопить нас і на протести, і на професійні консультації, і на творчість, і на переклади, і на допомогу, наприклад, я так само волонтеру у в'язні, у різних відділах. Нас хопить на кожну, ну, на кожну потрібну справу, я думаю. Галоўнае, каб кожны рабіў на сваім месцы тое, што можаце, так Мгм. як можаце, і трошачкі больш, чым можаце. Добре, дякую велике за розмову. Я думаю, ми будемо сканчувати вже тут. Вже 2 ролики. Вельми корисне. Я думаю, що... Ну, я сподіваюся, що вам це буде корисно, цікаво, познавально. Допивайте вже гарбаточку, у нас мало зосталося. Ну, будьте щасливими і допомагайте, коли можете, чим можете. І, коли ласка, бережите у першу чергу себе. Тому що, коли ви у доброму стані, ви можете більше зробити для всіх. А калі стала асабліва складана, прыязджайце ў Малгу. Запрошуємо. До побачення.